Прывітанечка, гэта крынж тыдня. Тут мы збіраем і абвяргаем самую махровую прапаганду, якая гучыць з боку беларускіх чыноўнікаў і праўладных журналістаў. Каб быць у курсе, падпісвайся на Еўрарадыё у Ютубе і ў Інстаграме. Там кожны дзень шмат цікавага. Ну а цяпер мы пачынаем. Беларускія алімпійцы ў Пекіне пакуль статысты. Каб падтрымаць іх, чыноўнікі загадалі бюджэтнікам здымаць відэа. І выглядае гэта максимально кринжово. Команда РГОР, отделение женской борьбы. Мы бы тоже хотели пожелать удачи спортсменам, которые будут бороться за медали на зимних Олимпийских играх 2022. Вы сильные, смелые и храбрые. Вы все сможете. Мы в вас верим. Желаем атлетам белорусской сборной успехов на Белой Олимпиаде в Пекине. Мы учащиеся Козелужской средней школы. Хотим поддержать нашу олимпийскую сборную в Пекине. Хотим поживать. Стать олимпийскими чемпионами. Много золотых медалей. ярких побед 3-4. Мы болеем за вас! Идет борьба за место в мире, за честь, за гордость, за страну. Пусть видят все, как белорусы на зимний пьедестал зайдут. Падтрымаць алімпійцаў нібыта ў адзіным парыве рвуцца школьнікі, студэнты, іншыя спартоўцы і нават дыпламаты. Калі ўжо яны ўсе зразумеюць, што патрыятызм не дапамагае заваёўваць медалі, калі гэта патрыятызм па разнарацыі. Спартоўцаў, якія дрэнна выступілі на алімпіядзе, беларускія чыноўнікі прымушаюць апраўдвацца. Гэта няўлоўна нагадвае пакаянныя відэа, якія выбіваюць з затрыманых па палітычных матывах. Толькі і дзвярэй губопіка на фоне не хапае. В общем-то, хотелось бы начать с подготовки, которая была перед Олимпийскими играми. Все было проделано очень хорошо, очень большая работа была проделана. Напрыгали тройные сальто с 4 пируэтами в 2 вариантах. Вот. Сегодня что не получилось? Наверное, не совладали с эмоциями. Мужская часть не совладала с эмоциями. Вот. Тройное сальто с 4 пируэтами я прыгал. Не получилось немного на приземлении. Вот. Надо было немного, так скажем, поменять прыжок в каком-то положении, зайти в пируэт раньше. Себя оцениваю не очень. Я приехал, в принципе, бежать спринт, ну и пробежал, не сказать, что в свою силу. Не знаю, с чем это связано, может, с акклиматизацией, ну, скорее всего. Гонка выпала в те дни, когда, совсем нет состояния, самочувствия, в общем. Ну, а сегодня я бежал, в принципе, 15 километров. Не совсем мой, профиль, я все-таки спринтер, но пробежал, в свою силу тоже. Гэта ўжо амаль паўночная Карэя, дзе футбольнага трэнера пакаралі папраўчымі работамі за няўдалы ўдзел зборнай у чэмпіянаце свету. Каб пазбегнуць рэпрэсій на радзіме, палонныя беларускія спартоўцы маглі б папрасіць палітычнага прытулку. Але ім не пашанцавала. Алімпіяда праходзіць у Кітаі. У Беларусі новы міністр адукацыі. Андрэю Іванцу 37 гадоў. Ён доктар хімічных навук, быў даверанай асобай Лукашэнкі на выбарах, цяпер топіць за рэферэндум і захапляецца курсам, які выбралі беларускія ўлады. Не только президент должен сегодня был держать отчет перед народом, но и народ должен понимать, что у него есть обязанности, и лишь только в совместной работе будет результат, в единстве наших действий будет результат для развития нашей процветающей независимой Беларуси. Это тоже прошло красной нитью через все выступление президента. Шмат каму запомніліся іншыя словы Іванца, што настаўнік не мусіць думаць пра заробак, бо вучыць дзяцей – гэта прызначэнне. Як зручна, што міністру і заробак, і службовае аўто,
І іншыя бонусы сыплюцца на галаву проста за статус. Следчы камітэт параіў беларусам не рабіць правакацыі на рэферэндуме. Для ілюстрацыі ведомства скарысталася выявай квадрата з гульні ў кальмараў. Персанажы з квадратамі галоўныя ў іерархіі гульні. За парушэнні яны могуць адразу ж забіць і чужога, і свайго. Жахліва, што менавіта так сябе ўяўляюць беларускія сілавікі. Урад Беларусі рэгулюе вываз з краіны капусты і іншай стратэгічнай гародніны. Міністр гандлю Александр Богданов называе гэта яркім прыкладам аналізу і прагназавання сітуацыі на рынку. Мы увидели ситуацию, что вот эта группа товаров, овощная, она очень быстро и динамично растет в цене в странах-соседях. Поскольку у нас общие границы, нет барьеров при перемещении товаров, очень высокий риск того, что вот ту же капусту, например, лук и яблоко очень быстро вывезут, ну, условно говоря, за ночь могут вывести за пределы нашей страны. Ну, то бок, інтэграцыя Беларусі і Расіі не працуе ад слова зусім. Інтэграваліся 20 гадоў, прыбіралі межы, прыбіралі бар'еры ў гандлі. І ўсё дзеля чаго? Для таго, каб дзеля капусты цяпер гэтыя самыя бар'еры вяртаць штучным чынам, ды яшчэ і выдаваць гэта за сваю вялікую заслугу. Рэферэндум па-ранейшаму з намі. На гэты раз заваднымі танцамі пад балалайку на мінскім заводзе колавых цягачоў. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых, праўдзівых навінаў.